Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Адразу хачу папярэдзіць, што хто там не паспавядаўся, і адразу пасля імшы мне троху будзе час перад свержнем, я паспавядаю усіх спакойна і, кажуць, і ўсё будзе на час. Дарагія браты і сёстры, сёння трэцяя нядзеля Адвента, гэта нядзеля асаблівая, як бы, якая сімвалізуе, што ўжо палавіна Адвента прайшло, больш як палавіна нават у нашым выпадку, і што прыбліжаюцца святы нараджэння Пана. Звычайна да палавіны Адвента, да 16-17 числа заўсёды ўспамінаецца і разважаецца на тым, што будзе пры другім прыходу Езуса Хрыста, але з гэтага часу, ад 16-17 числа, Касцёл каталіцкі асаблівым чынам разважае гістарычны факт, які здарыўся калісьці больш як 2000 год таму назад, калі прыйшоў Езус Хрыстус на гэты свет, наш Збавіцель і наш Пан. Дарагія браты і сёстры, мы молімся падчас гэтай святой імшы і дзякуем Богу Усемагутнаму за ласку, што мы маем столькі ружаў, колаў ружанцовых у нашай парафіі, за ружу Маці Божай Шкаплернай, ружу святой Тэрэсы Дзіцятка Езус, ружа слугі Божага айца Фабіяна. Няхай Пан Бог благаслаўляе, і дзякуем і за іх у малітву, і благаслаўляе ім і ў малітве, і ў штодзённым жыцці, благаслаўляе сем'ям вось гэтых людзей, якія стараюцца ўзносіць свае малітвы бесперапынна за нас і за нашу парафію і за наш беларускі народ. Просім Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя, усіх неабходных ласкаў для Станіслава. І няхай Хрыстос адарыць радасцю жыцця вечнага Івана Бурдукевіча год пасля смерці, Мікалая Несцяровіча, Віктара Барташевіча, Марту, Віктара, Мечыслава, Вацлава, Леанарда Загорскіх, Вацлава, Галену, Валянціну, Ірыну, Міхаіла, Ванду, Уладзіміра, Васілія, Ядвігу, памерлых Сабіну Хвізюк, Еву Абрамовіч, Яніну, Іосіфа, Івана Астроўскіх, Яна, Альжбету, Уладзіслава, Браніслава Халаі. За памерлых Аляксандра, Марыю, Веру, Франца, Людмілу, Дусю і ўсіх памерлых сям'і Нягодзька. За памерлага Іосіфа, Марыю, Эдуарда, Івана, Сяргея, Дзмітрыя, Андрэя, Веру, Лідзію, Пятра, Давіда, Ганну і за памерлага Станіслава Круглік, 50 гадоў пасля смерці, няхай Хрыстос адарыць усіх памерлых радасцю жыцця вечнага. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты бачыш, з якою верай народ Твой чакае свята нараджэння Пана, дапамажы нам падрыхтаваць нашыя сэрцы, каб мы з радасцю і схваляваннем святкавалі таямніцу нашага збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, і які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне кнігі прарока Сафоніі. Радуйся, дачка Сіёна, трыумфуй, Ізраэль. Весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Ерузалема. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, кароль Ізраэля, пасярод цябе. Ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Ерузалему: не бойся, і Сіёну: няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіцель. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй, будзе цешыцца табою ў весялосці, як у святочны дзень. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вялікі сярод цябе, святы Ізраэля. Вялікі сярод цябе, святы Ізраэля. Вось Бог маё збаўленне, на Яго спадзяюся і баяцца не буду. Бо Пан моя моц і моя песня, Ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду з крыніца збаўлення. Вялікі сярод цябе, святы Ізраэля. Праслаўляйце Пана, заклікайце імя Ягонае, і абвяшчайце сярод народаў справы Яго. Нагадвайце, што ўзнёслае імя Ягонае. Вялікі сярод цябе, святы Ізраэля. Спявайце Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сіёну, бо вялікі сярод цябе, святы Ізраэля. Вялікі сярод цябе, святы Ізраэля. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філіпянаў. Браты, радуйцеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз скажу, радуйцеся. Лагоднасць ваша няхай будзе вядома ўсім людзям. Пан блізка, ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і мальбе з удзячнасцю адкрывайце вашы просьбы Богу. І спакой Божы, які пераўзыходзіць усялякі розум, будзе аберагаць сэрцы вашы і думкі вашы у Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намасціў мяне, абвяшчаць добрую навіну убогім. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Ян навучаў над Ярданам, пыталіся ў яго людзі, што мы павінны рабіць. І ён сказаў ім у адказ: хто Хто мае дзве вопраткі, няхай аддасць таму, хто не мае. І хто мае ежу, няхай зробіць тое самае. Прыйшлі і мытнікі хрысціцца і сказалі яму: «Настаўнік, што мы павінны рабіць?» І ён адказаў ім: «Не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам». Пыталіся ў яго таксама і жаўнеры, кажучы: «А мы што маем рабіць?» І ён сказаў ім: «Нікога не крыўдзіце, не абвінавачвайце несправядліва і задавольвайцеся сваёю платаю». Калі ж народ чакаў, і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Хрыстос ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Лапата ягоная ў руцэ ягонай, ён ачысціць гумно сваё і збярэ пшаніцу ў свіран свой, а мякіну спаліць агнём непагасным». Шмат чаго іншага прапаведаваў ён, абвяшчаючы добрую навіну народу. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дайце. Дарагія браты і сёстры, сёння Хрыстос узгадвае, сёння Евангелие нам узгадвае пра Яна Хрысціцеля. Але ёсць такія словы даволі цікавыя. Я ўчора стараўся іх так прыпомніць, гэтыя словы старадаўнія. Сёння беда, сёння мы мала таго, што не знаем роднай мовы, забываемся паціхоньку. Ну нічого, нас троху так застаўляюць гэта рабіць. Але ўсё вернецца на свае кругі з часам. Але я думаю, вось гэты нават тэрміны, но это тоже не датычыць можа роднай мовай, то есть у нас больш становіцца гарадскіх жыхароў, чым вясковых жыхароў. Чамусьці тоже перасяляюць усіх з парафій, з вёсак, стараюцца перасяліць усіх, горад зрабіць гарадскімі. Но тут тоже, знаете, это свой плюс и свой минус. Свой плюс и свой минус есть, и гэта, ну, не заўсёды правильно. Это не заўсёды правильно. Але вось, напэўна, вы ведаеце добра слова, уж тут такія словы: «Лапата ягоная ў руцэ ягонай, і ён ачысціць гумно сваё і збярэ пшаніцу ў свіран свой, а мякіну спаліць агнём непагасным». Ну, што такое лапата, вы ведаеце, але лапата, якая такая ачышчае зярно ад мякіны, ось можа гэта ўжо ніхто не бачыў. Музея у нас есть толькі ў Суле музей хіба, ці там ёсць, ці няма музей лапатаю, такая спецыяльная лапата, якую зярно ачышчалі, падкідвалі ўверх. Это я чуў, я і нават не бачыў сам. Можа, бачыў, дзесьці яшчэ была гэтая лапата, дзесьці ў гумнах у вёсцы ляжала, але падкідалі ўверх такое спецыяльнае зярно, і на вуліцы, калі ветрана, мякіна адляталася, зярно падала. Вось такім чынам, вось гэта сэнс такі. Ну, гумно, вы ведаеце, што такое, большасць вас, але большасць не, вельмі бальшавікі любілі гумна. Не знаю, чаму яны гумна любілі, яны любілі іх разбіраць і звозіць у одно месца. Это потом палілі. У нас так это не знали, куды дзець это дрэва, дык спалілі. Ну, ты што зробіш, іх жа ж это самае, як розума няма, не дальеш. Як самы касцёл наш раскідалі. Вот, гэта ладно, это іхняя справа, конечно, адкажуць за ўсё за свае паводзіны. Гумно понятно, что свіран тоже понятно. Свіран — гэта там будыначак, дзе захоўвалі прадукты, насколькі я зразумею, таксама зярно. Мякіна, мы добра ведаем пра мякіну, што гэта тое, што вось шалуха, якая ёсць на зярнятках, это называется мякіна. Вот, і якая у бок. І тут гаворыцца, там видно, відаць, у тыя часы мякіну спальвалі. Поэтому Христос даў такі прыклад. Даў такі вельмі цікавы прыклад, асабліва, што вось мякіна будзе вось спалена, і бо так рабілі ў тыя часы, дзе жыў Езус Хрыстус. Хаця мякіна часамі была вельмі карысная, знаеце, калі голад быў, як расказвалі, калі асабліва ў часе вайны, после вайны, знаеце, ну, беда была у людзей, голад, ну, цярпелі, то нават хлеб мяшалі, муку з мякінаю, каб вось хлеб быў больш, каб такім чынам насыціцца хоць як. Вось гэта па-рознаму. Гэта так троху вытлумачыў гэтыя словы, каб вы ведалі пра гэтыя словы, што гэта такое, каб прыпомнілі сабе значэнне гэтых слоў, чаму вось так гаворыць, чаму так гаворыць Езус Хрыстус. Вось, але яшчэ ёсць такое цікавае: шмат чаго іншага прапаведаваў ён, то есть Ян Хрысціцель, абвяшчаючы добрую навіну народу. Видите, добрая навіна пераводзіцца на нашую мову Евангелля. Да? Бачым, што таксама у сваю частку ў абвяшчэнні Евангелля меў Ян Хрысціцель, не толькі Езус Хрыстус, бо мы заўсёды прызвычаіліся, што Езус Хрыстус абвяшчае Евангелле ўсяму народу. Езус Хрыстус, але тут таксама Ян Хрысціцель, як прадвеснік Езуса Хрыста, як той, які абвясціў народу, вось ён абвяшчае гэтымі словамі: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменчык на сандалях ягоных». Вот, гэтаму ён як бы прадвеснік не толькі хрышчэння Духам Святым, хрышчэння сілаю, моцаю Езуса Христом, бо таксама Христос прыйшоў да Яна хрысціцца, але Дух Святы, моц, якую перадаецца праз сакраманты, дае Езус Христус. Вось. Это таксама як бы той прадвеснік, велькі прадвеснік хросту. Ідзіце, как кажа Христос, вучыце ўсе народы, хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святого. Я даю вам эту великую моц, вось, але перад тым, як пахрысціць, мы павінны павучыць. І калі звернемся троху раней да Евангелія, вось, да той, што было напісана сёння, прыходзілі многія да Яна Хрысціцеля і што рабілі? Яны вось пыталіся ў яго, што нам рабіць. Видите? Вельмі цікавыя пытанні задавалі, што нам рабіць. Што гэта значыць, гэтае пытанне, што нам рабіць? Што нам рабіць, каб паверыць у тое, што ты робіш, у хрост, у добрую навіну, у жыццё вечнае і так далее и тому подобное, каб адмяніць сваё жыццё. Што мы павінны рабіць? Далей. І ён павучае ўсіх, вось, то есть адносіны да другога чалавека павінны быць асаблівым чынам. Вось гэта для нас гэта. То есть мы павінны памяняць сваё жыццё, быць міласэрнымі. Вось тут першае, што Ян Хрысціцель говорит, міласэрнасць, спагада да другога чалавека, то есть узаемаадносіны паміж людзьмі памяняць павінны быць. Узаемаадносіны. І гэта важна да сённяшняга дня, паважаныя, узаемаадносіны. Калі ты хочаш прыблізіцца да Бога, мяняйся і сам, і мяняй адносіны да другога чалавека. Гэта першае. Потом ён гаворыць канкрэтна, вось видим, звяртаюцца, можам сказаць, людзі тут вот, чыноўнікі і салдаты, чыноўні, мытнікі, гэта як прадстаўнікі вось этого, так мы гаворым, дзяржаўнага апарата, і салдаты. І што ён гаворыць ім? Вельмі цікавыя справы гаворыць. Не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам. Не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам. Вот. Тут увогуле цікава. Прынясі бумажку, што табе не трэба бумажкі. Да, вот я заўсёды гавару. Прынясі бумажку, што табе не трэба бумажкі. Справку, што не трэба справки. Вот, это такое, человек старается, хотя каб вось сябе, так і кажуць, прадухіліць ад усялякіх небяспек, это самый, і начинае прыдумваць сам законы. Не прыдумоўвай законаў. Трэба яшчэ такое, тое самае, як кажуць, казанне, не прыказанне, бо ўжо законы ўсе прыдуманыя. Далей глядзіце жаўнераў, паглядзіце вот жаўнеры, што ён кажа, Ян Хрысціцель, жаўнерам, то есть салдатам, а потом, што яны зрабілі з Езусам Хрыстом, вот параўнайце вот это вот: не крыўдзіце нікога, не абвінавачвайце несправядліва і задавальняйце сваёй платаю. І бачым, крыўдзіць другога чалавека, это так як бы садызм называецца яшчэ, які так вельмі распаўсюджаны, асабліва калі мы паглядзім навокал. Далей, не абвінавачванне справядлівага, несправядлівае абвінавачванне сколькі, і задавальняйцеся зарплатай сваёй, той, што вам плаціце, задавальняйцеся з гэтым. То есть Ян Хрысціцель не гаворыць, што трэба ідзіце дадому і сядзіце. Ну, есть, павінна такое быць з нагоды першароднага граха, з прычыны таго, што першародны грэх увайшоў у гэты свет, гэта павінна існаваць. Але гэта павінна быць усё, ну, нейкае такое, я б сёння слова «чалавечае» сказаць, я не ведаю, як гаварыць чалавеча, бо часамі невядома, што там горшае, што там лепшае. Вот сёння, знаете, чалавек, сам же чалавек чалавека паніжае, прыніжае, у нішто ставіць достоинство чалавечае. Сам чалавек чалавека. Да? Узвышаюць катоў, узвышаюць сабак. Паглядзіце, якія коцікі. Ай, каб не коцікі, чалавецтва бы памерла. Каб не сабачкі, то ўсё, мы падохлі бы ўсе тут лежачыя, кажуць. Каб не собака. Это ж самое мило. Собака только ждет тебя, больше никто не ждет тебя. Дети не ждут, собака ждет. Вот. Собака – член семьи. Господи помилуй, якіх гэта пор. У нас собака заўсёды жыў на вуліцы. Яго вопрос быў брахаць, як хто ідзе ночью, этот самый. А ён некі член семьи. Сёння собака ляжыць у кровать, ну, уже так павінна быць. Ну, кот всегда, яны каты наглыя заўсёды былі. Але это самое, ну, люди трошачкі павінны так распределить это вот месца тым і жывёлінам і ўсяго так далее и тому подобное. Ну, але, то есть мы павінны зразумець, што на што мы живем, что вот чалавек павінен адносіцца да чалавека. Ну, сказаць па-чалавечы, я не ведаю сёння, як это, як сёння адносяцца часамі з такой ненавісцю да другога чалавека, ці яшчэ што зямлі мала, што жыць мала дзе, і ўсё жыццё вось такое незразумелае для чалавека, ўсё нешта стараецца зрабіць на злосць другому, на злосць, на злосць. Это ўсюды. А чаму гэта робіцца? Вы пастаўце сабе пытанне, хоць чуть-чуть да Хрыста прыблізіцца. Мы не чакаем, чалавек хоча, каб хтосьці быў добры, от каб гэты быў добры, сосед быў добры, жонка чакае, каб муж быў добры ў яе разуменні, муж чакае, каб жонка была добра у яго разуменні. Але ніхто не думае, што мы павінны быць самі добрымі у імя Езуса Хрыста, у разуменні Езуса Хрыста. Не у маім, так, як я разумею, а так, як нам Хрыстос гаворыць, так нам, як Евангелие гаворыць, вось наше разуменне. То есть у цэнтры не ставіцца чалавек. Мы гаворым, верым у Бога, а заўсёды чалавека паставім сабе за Бога. Якога-нибудь, але паставім сабе за Бога. Поэтому зразумеем одну простую рэч, што у нас есть Езус Хрыстус у цэнтры нашым жыцці, Яго вучэнне, Яго настаўніцкая дзейнасць, Яго навука, Яго ўсё. Езуса Хрыста, і больш нікога няма. І на гэтым мы павінны апірацца. І ад Яго павінны адыходзіць, весці сваё жыццё і ў адносіны да другога чалавека, бо по-другому да ўсяго жывога, не толькі да другога чалавека, і да катоў, і да сабак, і да раслінаў, і да другіх, да другіх, да другіх, да ўсяго жывога абсалютна. А ад вось вучэння Езуса Хрыста, не ад нейкіх там гуру чи муру яшчэ, але ад Езуса Хрыста, дарагія браты. Мы слухаем, ёсць разумных, особенно зараз інтэрнэт, столькі разумных людзей паявілася. Як чым першы, тым лепшы, і зразу там ён там самы разумны і сябе выдае свае часамі вучэнне так. Але Езус Хрыстус, вось тут найважнейшае. Можа, забудзем часамі троху таго інтэрнэтавага, пачытаем Евангелле, падумаем, што Езус Хрыстус хоча для нас сказаць. Гэта найважнейшае, дарагія браты і сёстры. Поэтому я вам жадаю вось так трошачкі перастроіцца, дзякуючы вашаму хросту, прыпомніць свой хрост, бо на хрост самае галоўнае, што мы адракліся зла, перайшлі да Бога. І хрост — гэта не там толькі абрад нейкі, але гэта змена жыцця на лепшае жыццё, на Божае жыццё. Кім бы ты ни быў, мужчына, жанчына, кім бы ты ни быў, але змена жыцця, не гаварыць: «Вот я там сильный, я слабы пол» ці яшчэ што. У Езусе Хрысце адмяняцца кожны павінен, незалежна ад таго, хто ёсць. І няхай Пан Бог у гэтым нам благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які праз Езуса Хрыста аказвае свету сваю міласэрнасць, узнясём нашы супольныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў усяму свету вечную любоў да Бога, аб'яўленую ў Хрысце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых біскупаў, каб Бог дапамагаў ім ва ўсіх клопатах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто ў бліжэйшы час прыме сакрамент хросту, каб, стаўшы Божымі дзецьмі, яны годна праслаўлялі Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб панаваў у іх Божы спакой і ўзрастала ўзаемная любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцця, каб яно было для іх крыніцаю сапраўднай радасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы ўмелі дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабаванняў і цярпення ў нашым жыцці, неабходных для нашага ачышчэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу Бога Усемагутнага і дзякую Богу за дар малітоўных групаў у нашай парафіі супольнасцяў за ружу Маці Божай Шкаплернай, ружу Святой Тэрэсы Дзіцятка Езус, ружу слугі Божага айца Фабіяна. Дзякую Богу за іх і прашу благаслаўлення для кожнага з іх і для іх сем'яў. Цябе просім. Выслухай нас. Благаслаўленне Божага, дароў Духа Святога, апекі Маткі Божай і здароўя, ўсіх неабходных ласк для Станіслава. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божага валадарства для памерлых Івана Бурдукевіча, Мікалая Несцяровіча, Віктара Барташевіча, Марту, Віктара, Мечыслава, Васлава, Леанарда Загорскіх. Вацлава, Гелену, Валянціну, Ірыну, Міхаіла, Ванду, Уладзіміра, Васілія, Ядвігу, Сабіну, Хвізюк, Еву Абрамовіч, Яніну, Йосіфа, Івана Астроўскіх, Яна, Альжбету, Уладзіслава, Браніслава Халай, Аляксандра, Марыю, Веру, Франца, Людмілу, Дусю і ўсіх памерлых сямей Нягодзька, Іосіфа, Марыю, Эдуарда, Івана, Сяргея, Дзмітрыя, Андрэя, Веру, Лідзію, Пятра, Давіда і Ганну і Станіслава Кругліка. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх несправядліва пакрыўджаных і асуджаных, няхай і асабліва святароў, прашу Бога Усемагутнага сілы, моцы для іх вытрымаць у выпрабаваннях, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся таксама і прашу Бога Усемагутнага за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дзякую Богу за ўсіх людзей, якія прыходзілі нам на раскопкі дапамагаць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі шчыра паверылі ў Цябе і верна выконвалі Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Да Марыі быў пасланы Габрыэль, Арханёл слаўны, і ад Тройцы Найсвяцейшай кажа Дзеве Найчысцейшай: будзь вітана, ласкі поўна, Бог з табою, благаслаўлёна. Засмуціла дзеву мова, што пачула ад анёла, і каб споўніць Бога волю, то з пакорнаю душою словы ў сэрцы разважае, Божы сэнс у іх шукае. Цуд быў дзіўны, нечуваны, Габрыэль сказаў да Панны словы мудрыя, святыя: не палохайся, Марыя, ласку ты знайшла ў Пана, і Яго народзіш Сына. Найвышэйшы Ён пасланы, будзе Езусам названы, чалавекам дасканалым, як асоба, сам Бог славы, Слова вечнае, святое, што збаўляе ўсё жывое. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Дазволь нам, Пане, з адданым сэрцам складаць Табе нашу ахвяру, у якой спаўняецца эўхарыстычная таямніца, і дай, каб яна здзейсніла ў нас плён Твайго збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. І Ён пры першым сваім прыйсці з пакорай прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. І Ён ізноў прыйдзе ў ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ушанаваць, умацаваць у веры, любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам, усім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай зямлі, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Бог так палюбіў нас, што спаслаў нам як Збавіцеля Свайго адзінароднага Сына. Таму асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Хадзі сюды, ідзі сюды. Супакой з табою. Супакой з табою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Паважаныя, да камуніі падыходзім па дваіх, так, і калі адыходзім, паварочваемся вот так, у тыя стороны. Если з гэтай стороны, то туды, з гэтай туды, не так, не ходзім туды-сюды, а вот так, раз і ўсё. Калі ласка, па дваіх падыходзім да камуніі. Падыходзім. Важна, не бойцеся, вось Бог наш прыйдзе і збавіць нас. Праслаўляю з верай, Божа мой, Цябе. Ты пад відам хлеба скрыты для мяне. Табе маю. Как домашние раны не доследую. А знаю, однак, Табе верую. Дай усё болей верыць і надзеяцца, што любоў мая к Табе хай жа ўзмоцніцца. У ўспаміне смерці Пана нашага. Хлеб жывы, крыніца Божага жыцця. Удзялі мне ласкі, каб жыць у Табе, розумам і духам разважаць Цябе. Велікане. Памолімся. Просім Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў. Праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князе войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Сядзьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. На гэтым тыдні святая імша будзе заўсёды толькі ў панядзелак будзе ў 9 гадзін раніцы, а остальные дні будзе і рана, і вечарам. Аўторак і серада рараты, ў 7 гадзін раніцы будзе імша і 18 вечара. Чацвер і пятніцу ў 9 раніцы, 18 вечара, ў суботу тоже рараты ў 9 часоў, будзе імша ў 9 часоў раніцы, ў 19 вечара, как кожную суботу. У суботу наступную 18:00 аднаўляем катэхізацыю да бежмавання. У нядзелю святая імша, як заўсёды. Мы на гэтым тыдні распачнем пастырскія наведванні, трошачкі пасвенцім троху дамоў, кватэр, каб да начала Вялікага посту можна было бы закончыць. В гэтым годзе будзе ксёндз Кірыл дапамагаць мне. Я пры нагодзе таксама паспавядаю там людзей у Новаколасава, паеду у панядзелак і з 15 гадзін, і там заодно прайду, адведаю там па душпастырскія наведванні, там хіба з 10 чи больш там тых кватэр, па гэтаму і паспавядаю пры нагодзе там, паблагаслаўлю гэтыя домы, каб ужо туды той куток, кажуць, быў пытанне вырашанае гэта. Таксама іншыя дні я таксама буду па некалькі дамоў тут паблізу касцёла хадзіць асвячаць, это па вуліцах Будзённага, Фрунзе, Ламаносаў, Лермонта, это тут побач з касцёлам, па Якуба Коласа, можа, каго там это па вуліцы. Поэтому вось такія. А ксёндз Кірыл з серады абяцаў некалькі дзён паблагаславіць таксама. Ён маладзейшы троху за мяне, будзе па этажах хадзіць. Поэтому з серады там я яго по міру пашлю. Это самое, по вуліцы Мира. Пойдзе по вуліцы Мира. Поэтому, калі ласка, вось там будуць званіць вам папярэдне, пастарайцеся, напэўна, так патроху падрыхтавацца. Ну, паўнога не будзе вечарамі, тут некаторыя дамы, там на рабоце людзі. Але будзем старацца, каб і ксёндз Кірыл адведаў хоць некалькі чалавек, каб потом пасля Нового года спакайней, бо я хацеў бы яшчэ пасля Нового года трошачкі палячыць сваю спіну, там ёсць магчымасць такая. Вот, гэта што тычыць душпастырскіх наведванняў. Пра катэхезу да падрыхтоўку да бежмавання я вас вельмі прашу запісацца, каб былі запісаныя, і яшчэ бежмаванне адбудзецца 2 сакавіка, у нядзелю перад Вялікім постам. У парафіі аб'яўляецца акцыя «Дары, дабро і міласэрнасць». Валанцёры падрыхтавалі пакецікі з сенам на вігілійны стол, прыгожыя калядныя вырабы. Набывайце, удзельнічайце ў акцыі. Магчыма, з вашай дапамогай хтосьці зможа парадавацца, адчуўшы ўвагу да сябе. На дошцы аб'яў можна ўбачыць, што зрабілі нашыя валанцёры ў перыяд адванту. Як у мінулы год, аб'яўляецца конкурс малюнкаў, сёлетняя тэма «Чакаю цябе, добры Божа». Запрашаем дзяцей актыўней праяўляць фантазію, удзельнічаць у гэтым. Малюнкі неабходна падпісаць: імя, прозвішча мастака, узрост. Можна пакінуць у ларку альбо прыносіць да закрыстыі. Вось пазаўчора прынеслі такі прыгожы малюначак мне. Ой, вялікае дзякуй, маладцы. Я хачу таксама нагадаць, што ў нас у кіоску ёсць і аплаткі, ёсць таксама катэхізіс да бежмавання, ёсць часопіс «Аве Марыя», новы 12 нумар, дыялог. Новы 12 нумар прысвечаны Матцы Найсвяцейшай, калі ласка, вельмі цікава там і з пункту бачання веры пазнаць, як касцёл верыць, чаму мы верым, пазнаць глыбей, лепей пра роль Найсвяцейшай Панны Марыі у гісторыі збаўлення роду чалавечага, але таксама ў нашай веры. Гэта вельмі важна. Я хачу падзякаваць вам за ахвяраванні, якія вы складаеце на патрэбы касцёла і на тое, што мы яшчэ робім пры нашым касцёле. На гэтым тыдні нам паставілі этой частку балясак. Частку, чаму я гавару частку, тут толькі частка металічная, яшчэ частка дзеравянная павінна быць. Частка дзеравянная — гэта зверху павінен быць поручень і ўнізу павінна быць ступенька такая, каб кленчыць. Вось так мы зробім, што можна будзе кленчыць, і тут будзе добра. Будзем так, як прымалі камунію, будзем далей так прымаць. На гэтым тыдні абяцалі мне давесці гэтую частку драўляную гэтай балясак нашых. Ну і далей мы тут будзем робіць, каб міністранты не зваліліся тут, гэты, каб сядзелі добра, гэты, каб туды крэсла не паляцелі. Далей будзе рабіць, далей будзе кузнец рабіць, але гэта паступова. Вось. Таксама на заўтра я прашу, хто можа прыйсці дапамагчы, там многа, напэўна, людзей не трэба, але хто можа, буду вельмі рады. Трэба зрабіць леса вось тут на вялікі алтар і павінны ў аўторак прывезці наш вітраж гэты, які знаменіты, які так вось робяць да гэтага часу. Чамусьці ўсе перад Новым годам рэзка абвастрылася такая, што ўсё зрабілі, грошы давай, ксёндз, те самае, все грошы давай, і хоць ты там як можаш там. Ну, але стараемся выплачваць. Дзякую вам, я яшчэ раз гавару, за ахвяраванне. Я хачу тоже падзякаваць тым, хто прыходзіў, каб рабіць парадак учора чы і іншыя дні на раскопкі, на месца, дзе быў наш стары касцёл. Мы там частку касцёла выкапалі і зрабілі, то есть нулявы цокол, полностью выгналі тыя фундаменты, все под ноль, то есть под подлогу зрабілі. І, шчыра кажучы, збудавалі бы там касцёл, менш бы грошай аддавалі архітэктарам і праекціроўшчыкам разным, там ужо ўсё гатовае. Там раз, падвалы есть, падлажыў і далей гані. І не трэба думаць, які касцёл, а тут з гэтымі, вот гэтымі самымі угламі такімі, потом іх даглядаць, гэтыя углы, са страху памерці можна. Вот. Ну, але ладно, ничего, будзе два почти касцёлы, і там такое месца, такое у Столбцах, это тоже так будзе цікава для нас. Тут бліжэй для тых, вот, для Столбцаў, для улицы Мира, бліжэй якраз тут для ўсіх. Дзякую вам, што прыходзіць. Яшчэ так прапанова, мы там можна будзе зрабіць там, мы зробім мадлітву на Божа нараджэнне, альбо вечарам можна імшу адправіць, альбо гэта, што там трэба зрабіць, каб хто вось так зарганізаўся, падрыхтаваў, там можна і жлобак зрабіць, там ёлку маленькую паставіць, там много людзей не ўлезе, там расстояние, як у капліцы нашай, можа, яшчэ менше. Трэба зрабіць сходкі там добра, туды парэнчы якія-небудзь з тых досак, якія есть. Калі хто можа ўзяцца за гэта, калі ласка, я бы вельмі прасіў і вось там это ўсё так зрабіць акуратна, каб мы маглі там тоже правесці такое набажэнства. Это было бы так цікава. Мы там сколькі часу набажэнства там не маліліся, імшы, ад таго, як касцёл, можа, ад вайны на тым месцы не было імшы. А гэта было бы для нас такое, ну, можна сказаць, задосцьучыненне Богу, то есть мы Богу бы воздали, аддалі Богу за ось тое, што сталася на гэтым месцы, перапрасілі бы Бога за ўсё, што касцёл калісьці не даглядзелі. Вось гэта такія асноўныя аб'явы. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І І з Духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Памяні наш Цудатворца, стаў печаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Памяні наш Цудатворца, стаў печаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Памяні наш Цудатворца, стаў печаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалой алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Амэн.